Пасланне да рымлянаў. Раздзел 13. Кожны чалавек няхай падпарадкоўваецца вышэйшым уладам, бо няма улады, якая не была б ад Бога. Існуючая улада устаноўлена Богам. Таму той, хто супраціўляецца уладзе, супраціўляецца Божай пастанове. А тыя, хто супраціўляецца, самі на сябе наклічуць прысуд. Бо кіраўнікі страшныя не для добрых спраў, але для дрэнных. Хочаш не баяцца улады? Рабі дабро і атрымаеш пахвалу ад яе. Бо яна на служэнні ў Бога дзеля твайго дабра. Калі ж робіш зло, бойся, бо не надарма яна носіць меч. Гэта слуга Бога і спасылае гнеў на таго, хто робіць зло. Таму трэба падпарадкоўвацца не толькі з увагі на гнеў, але з прычыны сумлення. Дзеля гэтага вы і падаткі плаціце, бо тыя, хто няспынна выконвае гэтыя абавязкі, на служэнні ў Бога. Аддавайце кожнаму тое, што яму належыць. Каму падатак – падатак, каму мыта – мыта, каму боязь – боязь, каму пашану – пашану. Нікому нічога не будзьце павінныя, апроч узаемнай любові, бо той, хто любіць бліжняга, выканаў закон. Таму што запаведзі «не чужалож», «не забівай», «не крадзі», «не пажадай» ды ўсе іншыя змяшчаюцца ў гэтай адной «любі бліжняга твайго як самога сябе». Любоў не чыніць бліжняму зла. Любоў ёсць выкананнем закону. Вы ведаеце, што настала ўжо пара, каб вы абудзіліся са сну, бо цяпер збаўленне бліжэй да нас, чым тады, калі мы паверылі. Ноч мінула, і наблізіўся дзень. Таму адкінем учынкі цемры і апранемся ў зброю святла. Як удзень будзем паводзіць сябе прыстойна, не ў гуляннях ды п'янстве, не ў распусце ды разбэшчанасці, не ў сварках ды зайздрасці, але апраніцеся ў Пана Езуса Хрыста і не дагаджайце целу ў пажадлівасці.